Кніга лічбаў, раздзел 16. І вось Коры, сын Ісаара, сына Кагата, сына Леві, і Датан, і Абірам, сыны Эліяба, таксама Гон, сын Пелета, сыноў Рубена, паўсталі супраць Маісея разам з іншымі сынамі Ізраіля. 250 чалавек, кіраўнікі супольнасці, пакліканыя на сход, людзі вядомыя. І калі выступілі яны супраць Маісея і Аарона, яны казалі: «Хопіць вам, бо ўся супольнасць, усе святые, і сярод іх ёсць Господ. Чаму вы ставіце сябе вышэй за грамаду Господаву?» І калі пачуў гэта Маісей, упаў на твар і казаў Коры і ўсяму сходу: «Раніцай пакажа Господ, хто да яго належыць і хто святы, каб прытуліць да сябе, і каго ён выбера, таго ён наблізіць да сябе. Дык вось што зрабіце: ты, Коры, і ўвесь твой сход вазьміце кожны кадзільніцу сваю. І калі заўтра будзе запалены агонь, пакладзіце іх на кадзіла перад Господам. І каго выбера Господ, той святы. Досіць вам, сыны Леві». І казаў Маісей зноў Коры: «Слухайце, сыны Леві, ці мала вам, што Бог Ізраіля аддзяліў вас ад усёй супольнасці Ізраіля і далучыў вас да сябе, каб вы служылі яму ў скініі Господа, і каб стаялі перад шматлікім народам і служылі за яго. Таму ён дапусціў цябе да сябе і ўсіх братоў тваіх, сыноў Леві, а вы дамагаецеся яшчэ святарства для сябе, і ўвесь твой сход паўстаў супраць Господа. Кім жа ёсць Аарон, каб вы наракалі на яго?» Дык паслаў Маісей, каб паклікаць Датана і Абірама, сыноў Эліяба, але яны сказалі: «Не пойдзем. Ці мала табе, што ты вывеў нас з зямлі, што ацякае малаком і мёдам, каб загубіць нас у пустыні, і яшчэ хочаш валадарыць над намі? На самай справе не ўвёў ты нас у зямлю, што ацякае малаком і мёдам, і не даў нам ва ўласнасць палёў і вінаграднікаў. Ці ты хочаш вочы гэтых людзей асляпіць? Не пойдзем». І Маісей разгневаўся надта і сказаў Господу: «Не прымай іх ахвяру. Ты ведаеш, што я ніколі не ўзяў бы нават асла ад іх, і нікому з іх я не ўчыніў крыўду». І сказаў Маісей Коры: «Заўтра ты і ўвесь сход твой паасобку станьце перад Господам, ты і Аарон асобна. І вазьміце кожны сваю кадзільніцу і пакладзіце на іх кадзіла, прыносячы Господу 250 кадзільніц. Ты і Аарон трымайце кожны сваю кадзільніцу». І ўзяў кожны сваю кадзільніцу, паклаўшы ў іх агонь і духмянасці, і сталі пры ўваходзе ў палатку сустрэчы. Гэта ж зрабілі Маісей і Аарон. Коры сабраў насупраць іх увесь сход ля ўваходу ў палатку сустрэчы. З'явілася перад усімі слава Господа. І Господ сказаў Маісею і Аарону гаворачы: «Адлучыцеся ад усходу гэтай грамады, каб я іх знішчыў у момант». Яны тады ўпалі на твар і сказалі: «Божа, Божа, ад якога залежыць жыццё ўсяго жывога, ці сваім гневам хочаш усіх ахапіць, калі хто адзін зграшыў?» І казаў Господ Маісею: «Загадай усяму народу, каб адышлі яны ад жылля Коры, Датана і Абірама». І ўстаў Маісей і пайшоў да Датана і Абірама, а старэйшыны Ізраіля пайшлі за ім. І сказаў ён натоўпу: «Адыдзіце ад жылля бязбожных людзей, і не дакранайцеся ні да чаго, што ім належыць, каб не ўпасці ў іх грахі». І калі кругам адышлі яны ад жылля іх, Датан і Абірам выйшлі, сталі перад уваходам у свае палаткі разам са сваімі жонкамі і сынамі і малымі дзецьмі. І сказаў Маісей: «З гэтага пазнаеце, што Господ паслаў мяне, каб я чыніў усё, што бачыце, і што гэта не ад свайго сэрца я прапанаваў вам. Калі яны памруць звычайною смерцю людзей, і іх спасцігне кара, якая звычайна спасцігае астатніх,
то Господ не паслаў мяне. І калі Господ даканае штосьці незвычайнае, што зямля разявіць пашчу сваю і праглыне іх і ўсё, што ім належыць, і жывыя трапяць яны ў пекла, то ведайце, што яны ганьбілі Господа. Такім чынам, зараз жа, як перастаў гаварыць, расступілася зямля пад іх нагамі. І, разявіўшы пашчу сваю, праглынула іх разам з іх сем'ямі і ўсіх людзей Коры і ўсёй іх маёмасцю. І жывыя трапілі яны ў пекла, зямлёю накрытыя, і былі вынесены з грамады. Усе ж ізраільцы, што стаялі навокал, паўцякалі, кажучы на лямант тых, хто гінуў, каб часам і нас зямля не праглынула. Затым агонь, выйшаўшы ад Господа, спаліў 250 чалавек, якія неслі кадзіла. І гаварыў Господ Маісею, кажучы: «Загадай Эліазеру, сыну Аарона святара, каб сабраў кадзільніцы, што ляжалі на папялішчы, і каб ён параскідаў агонь сям-там, бо яны асвяціліся ў смерці грэшнікаў. Хай з іх зробіць пласцінкі і прымацуе іх да ахвярніка, таму што іх прынеслі Господу, і яны асвяціліся, каб быць сынам Ізраіля перасцярогай». Такім чынам прынёс святар Эліазер медныя кадзільніцы, з якімі прыйшлі тыя, каго спаліў пажар, і перарабіў іх на пласціны, што прымацоўваючы да ахвярніка, каб потым ведалі сыны Ізраіля, каб памяталі, каб ніхто чужы, хто не належыць да нашчадкаў Аарона, не прыходзіў, каб несці кадзіла перад Господам, каб не сталася з ім тое, што з Коры і супольнікамі яго, як казаў Господ Маісею. А назаўтра уся грамада сыноў Ізраіля наракала на Маісея і Аарона, кажучы: «Вы загубілі народ Господаў». І калі сабралася супольнасць супраць Маісея і Аарона, яны накіраваліся да палаткі сустрэчы. У той час воблака ахутала палатку і з'явілася слава Господа. Маісей і Аарон выйшлі да палаткі сустрэчы. І казаў Господ Маісею: «Адыдзіце ад гэтай грамады, бо вынешу іх зараз жа». І яны ўпалі на твары свае. Сказаў Маісей Аарону: «Вазьмі кадзільніцу і, узяўшы агню з ахвярніка, ускладзі кадзіла зверху, паспяшаючы жвава да народа, каб ачысціць яго, бо згарэўся ўжо гнеў Господа і кара лютуе». І калі гэта зрабіў Аарон і прыбег да грамады, якую ўжо вынесшала кара, ён прынёс кадзіла і ачысціў народ. Ён стаў паміж мёртвымі і жывымі, і пляга спынілася. І памерла ад пагібелі 14 700 чалавек, апрача тых, хто загінуў у жылі Коры. І вярнуўся Аарон да Маісея да ўваходу ў палатку сустрэчы, пасля чаго спынілася пляга.